Усім прывітанне яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук. Мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і зараз у нас будзе самы металёвы эфір апошніх Сёння. і не толькі сёння, але ўвогуле апошніх месяцаў, бо такога металічнага гостя у нас даўно не было. Ну дакладней, напэўна, апошнія гэта тыя, от хто ў цябе на майцы напісаны, дым на Лотва прыходзілі. Але вітайце. Мы с Тамарой ходим парой. Ну, не то, что вы зусім парой, але тым не менш, вітайце. Фронтмен гурта Good Tower Владислав Леслі Кнайф Новожилов. Прывітанне, Леслі. Добрый день. Дочакался, что меня нарэшце пачалі называть фронтменом, а не лидером. Ну, ты ж мяне ўжо некалькі разоў вучыў, як правильно, дык я ж уже ўсё ж таки здольны вучыцца, таму, бач, запомніў. Ну, ты наогул мой кумир. Так. А ты мой кумир, тому что не толькі падабаецца вельмі творчасць музычная Леслі, але вось глядзіце, што ў мяне ёсць. Падаруначак ад Леслі, гэта яго кніга, прычым гэта уже другая кніга. Ты почитай, там надпись специальный. Там не только... Ох. Выучить от корки до корки, приду проверять буду. Это да. Про книгу мы поговорим трошечку пазней, а зараз усё ж таки до нашей классики металлу, до Good Tower и до того, где, на якім свете ён знаходится. Тому что, калі я не помыляюся, ну, як минимум гады 2 тому, докладно Леслі у нас тут был в эфире, и гледачи задавали пытанне: Леслі, калі вот вернется Good Tower, калі мы убачым яго на сцэне, калі мы пачуем цябе, калі мы зможам казу прыйсці і под сцэнай усяму свету показаць. І ты казаў: наўрад ці гэта ўсё будзе, я сам, можа быць, і хацеў бы, але і тое, і гэта, і 5-е, 10-е, і вось тур. Як так склалася? Ну, процитую Ольгу Лойко. Ну, слушай. Гляди, ну тут же насамрэч такая справа, что это дасягненне не толькі гурта, але і арганізатараў гэтых канцэртаў, што яны подловили момант, подсобрали народ, там неяк гэта ўсё зарганізавалі. Стой, ты зараз гаворыш про тур. Да. Давай мы поговорим про адраджэнне, вяртанне на сцэну Good Tower. А что ты маеш на увазе под адраджэннем? Тое, што адбылося некалькі канцэртаў, альбо нешта я не ведаю, што? Ну, быў момант, калі стала зразумела, што гурт пры ўсёй нашай любові да яе, але ну как бы все, ён скончыў сваё існаванне такое у рэале. То есть ён застаецца ў памяці, у дыскаграфіі, гэтак далей, але на сцэне мы больш яго не ўбачым і не пачуем. А вось ён ёсць. Вот я гэта і маю на ўвазе. Сітуацыя высветлілася складаней, чым я думаў, і гэта больш падобнае на то, як у айцішачкі кажуць, праект на мейнтэнансе. То бок на нейкім супорце ён знаходзіцца, там нешта можа і выдаваць час ад часу, але чакаць там вялікіх прорыўных момантаў ад яго ну праблемна. І тут хутчэй такая справа, што Good Tower, ну як звычайна гэтыя ўсе праекты на мейнтэнансе, гэта напярэдадні альбо сканчэння свайго існавання, альбо напярэдадні рэфармавання. То бок тут такая сітуацыя, што у перспектыве ну Good Tower толькі 2 выйсця, альбо мы ну так, можем... Не, ну есть еще вариант без конца так висеть, то есть в подвешенном складе, так, в стане, и все-таки висим в невесомости. Ну, это такое. Я там пишу, у меня много идей, але вот... Ну, вот лапша на уши такая... Як Лукашенко, і камунізм будаваць до 80-го года, нешта такое. Але ну больш практычна это альбо скончваць гэту штуку, то што ніхто не вечны і ногі баляць і ўсё тое, і ну і грошы трэба зарабатываць нам. Альбо неяк аптымізаваць, мяняць праект под тыя рэаліі, якія ёсць, каб ён хоць нешта новае рабіў. Гэта пытанне мы абмяркоўваем, і я нават прыкладна не магу сказаць, да якой думкі мы схілімся
напрыканцы гэтага абмеркавання. Ну але ёсць жа ж, ну умоўна кажучы, вот гурт з-за розных прычынаў там как бы спыніў сваё там канцэртнае існаванне, назовем гэта так. Ну і ввогуле творчае існаванне, тому что не записывае новых альбомаў, новых песень, не гастралюе, разышліся ў розныя бакі музыкі, кожны займаецца сваёй справай, і такое адчуванне, што у вас таксама быў такі момант. І потым некаторым кажуць: давайте, хлопцы, збярыцеся, ну хаця бы там вот влупіце канцэрт там з нагоды, ну я не ведаю, там 30годдзя, там ці з нагоды, я не ведаю, там падтрымкі галадаючых дзяцей Афрыкі, там ці яшчэ што-небудзь, і хтосьці збіраецца, а хтосьці кажа: ну не, мы ўжо тут как-то вот не можем на адной сцэне побач знаходзіцца, ці іншыя прычыны, што не могуць сабрацца. У вас як адбывалася? Давай я пачну здалёк, як кажуць. Вось глядзі, 2021 год, калі вось гэта пачалась гісторыя з маей пераездам, взяў, пераехаў, так, захацеў, паехаў. Вось, і аб якіхсьці там, што Гудстауэры там раскол ці нешта такое, нездаровая атмасфера, там нельга было казаць нават намёкамі, таму што калі быў суд, калі было ўсё, мы ўсе былі на сувязі. Вось гэта, як кажуць зараз, вайб, ён працаздольны быў, і у нас не было ніякага такого разумення, што мы там можам наогул, ну, перастаць быць побач, кшталту такого. А потым мне больш падавалася на тое, што калі я кажу, што Гудстауэра больш не будзе, і там іншыя падобныя заявы, гэта было связано, ну, вось у нашым канкрэтным выпадку, гэта не таму, што мы так вырашылі, а гэта таму, што так лёс наканаваў. Таму што надта складаныя абставіны, надта цяжкая наогул сітуацыя ў свеце, і самае галоўнае, што вельмі складаная лагістыка, у наш час лагістыка, яна вырашае амаль ледзь не ўсё, ведаеш, так што... Ну так, я ведаю па іншых гуртах, калі людзей раскідала па розных краінах. Да нават сітуацыя вот з дзецюкамі, калі адныя ў Варшаве, другія ў Беластоку, трэція яшчэ дзе-небудзь, і збярыся. І то праблема. У нас наогул, я зараз пазіцыяную Гудстауэр не як беларускую каманду, там, ці да краіны не прывязаны, я кажу, мы еўрапейская каманда, таму што у нас барабаншчык з Норвегіі, вакаліст з Літвы, астатнія з Беларусі. Ну, такая... Это нават не рэч паспаліта ў гістарычных межах. Гэта шырэй. Кальмарская унія нейкая такая альтэрнатыўная. Ну, бачыш, вось. Так што, ну і гэта праблема лагістычная. Говорит, Уладзіслаў прыкаліст паставіў камеру так, што Зміцер выглядае карлікам. Ну, што я вам скажу, я і без падстаўленых камер на фоне Леслі выглядаю, ну, калі не карлікам, то прынамсі такім хобітам. Скажу шчыра, гэта не рост, гэта вага. Гэта цяжкая металічная вага. Цяжкая металічная вага, да. Ну, такім чынам, ўсё ж такі вырашана. Дарэчы, калі ўжо кажам пра вось гэты тур 30годдзя, ідэю ўсё ж такі сабрацца, нягледзячы на тое, што раскідала удзельнікаў гурта па розных краінах, сабрацца, адрэпетаваць матэрыял і паехаць у тур. Каму належала? Ну, тут хутчэй, слухай, тут нема у нас такого, што вось мы, а давайте поехали. У нас бывае хутчэй так, што хлопцы, есть магчымасць, поедем. Все, на апераджэнне. Таму што гэта такі сэнс жыцця, які ніхто адмяніць не можа. І у нас вось гэта то, што мы ўсё ж такі працягваем працу над новым альбомом і пастаянна дыскутуем над эту тэму. Гэта ж такая рэч, гэта магчыма менавіта тады, калі мы збіраемся разам. Таму што мы, я ўжо казаў, гэта шмат раз казаў і шмат раз скажу, што мы не інтэрнэтныя хлопцы, гэта мы ў інтэрнэце толькі мемчыкі можам там. Вот я, дарэчы, хацеў спытацца, ты кажаш, праца над новым альбомом, а як вы працуеце? Мы только жывем можам, только жыўцом, калі збяремся, калі мы это абмяркоўваем, абдумваем там.
і нейкія там ідэі фіксуем. Таму на зараз у нас вось вот гэтае пытанне праекта на мейнтэнансе, яно я не скажу, што яно там самае галоўнае, але яно ў паветры вісіць, гэта трэба вырашаць. І мы думаем, як усё ж такі рэалізаваць той матэрыял, які ёсць, таму што ён незадавальняльнай якасці. Разумееш, ён калі я цікаў, мы запісалі вакал таго, што было, але з 21-го года у нас з'явілася яшчэ штукі 3 песні насамрэч, і то нават можа і больш, калі вылічваць чарнавікі, то бок у нас на стандартны лонгплей 80-х гадоў матэрыялу хапае. Праблема гэта запісаць і запісаць гэта якасна. Таму што, я прызнаюся зараз шчыра, можаце кідаць у мяне памідоры, мне калі кажуць... Александр і памідоры можаце. У чым праблема? Ідзі на студыю, запішы вакал. Гэта вы можете пайсці вакал запісаць, а мне патрэбна, каб вось так за шклом сидзеў склад Годстауэра і араў на мяне вот тут перапой, а вот тут так зрабі. І галоўнае, каб там знаходзіўся Дмітрый Аўчыннікаў, які будзе з чырвоным тварам, вось гэта так свадзіць і накіроўваць мяне. Слухай, ты мало того, что патрабавальны, дык яшчэ і пераборлівы, вот гэта яму падыходзіць. Таму гэта і праблема, таму я кажу, што мне вось я зараз знаходжуся на таком на такіх ростанях, што я вось кніжкі пішу і панк свой у хаце, вось, потому што тут такіх патрабаванняў не мае, і з гэтым я неяк спраўляюся. А Годстауэр гэта вельмі якасны, штучны і, можна сказаць, унікальны прадукт, які могуць рабіць только удзельнікі гурта Годстауэр. Вось, тут нюанс. Пытаюцца, ці не думаў Леслі выступіць у чарнухі на стрыме? Маецца на ўвазе гэты жывыя канцэрты, якія Александр ладзіць зараз. Я думаю, што тут пытанне не толькі ў тым, ці гатовы Леслі. Леслі гатовы. Леслі-то гатовы, да. Якой якасці пытанне? З канцэртам, ці не? Як Шалкевіч? Як Вольскі вось будзе у нас выступаць 26-го, здаецца. Як выступалі зараз у яго і Наві Бэнд, і БН. Прапусціў. Не, я нічога не прапускаў, я ведаю, і мы нават з чарнухай гэта абмяркоўвалі, але ёсць нюанс лагістыка. Вось гэты падзел гурта на розныя краіны, ён не дае ажыццявіцца такому плану, і там насамрэч, калі вы просто падумаеце, чаму, вы зразумееце, чаму гэта немагчыма. Я думаю, што беларусы добра могуць зразумець вось гэты непразрысты намёк, які кінуў Леслі, чаму не заўсёды варта свяціцца усім і як вот і гэтак далей. А вы робіце акустычныя канцэрты, пытаецца Максим? Нет, ніколі не рабілі, таму што самы першы канцэрт акустычны мы зрабілі ў 89-м году ў гомельскім рок-клубу, калі прэзентавалі групу Рейнджер. І з таго часу мы з гэтым добром не звязваемся. З нас хопіць. Не, просто памылка была, трэба другі раз вайсці ў... Там, дзе вы вучыліся, я преподаваў. Потому что это акустычныя канцэрты для нас на першым этапе пройдзены этап, так что мы не хочам, нам не спадабаецца. Вот пераборліва. Слухай, я ніколі не думаў, што акустыка... Некалькі проб было. Акустыка металікі будзе как бы тое, што яно было, яно аказалася класнае. Не хочам. Нас некалькі раз спрабавалі не той, што вымусіць, а угаварыць, типа, зрабіць і зарабіць, і мы... Сімфанічным аркестрам, як дым на лотва зараз. У нас было круче загон з джазовым аркестрам, каб все апупелі. Это ўсё было ў часы 90-е, калі трава была зеленей, і мы былі молоды. І джазовыя аркестры былі не тое, што цяпер. Давай пра сённяшні тур, у якім вы зараз знаходзіцеся. Давай трошку пра яго. Дзе ўжо пабывалі, куды зараз рушыце?
Покатались по Польше, заехали в Германию, вернулись у Польшу. Ну, короче, 4 концерта было. Пачаўся з Вроцлава, дзе вось я хочу адзначыць, што вроцлаўскі клуб для нас запамятаўся тым, што там просто фантастычная праца са святлом. Там такі святло, вось там працуе дзяўчынка-інжынер з гэтым святлом, яна зрабіла такі цуд. Круто. Побывали у Берлине, где згадали самые брутальные концерты 90-х, потому что там хлопцы в режиме выживания працуюць, за что им насамрэч респект, что это рабіць, і там, конечно, шмат ёсць дыскамфортных моментаў, але потым, калі все скончыцца, ты разумееш, что это мае сэнс. А потым мы былі ў Познане і ў Кракаве, і вось учора былі ў Варшаве. Дарэчы, я бачыў здымачкі, вы там у Берліне сустракаліся, прынамсі на ваш канцэрт прыйшлі. Не было Колесникова. Не, Колесникова. Это уже на фоне Ирдорат. Слухай, там плавает такі жарт уже в интернете, типа нецікавы факт. У 19-м годзе у Менску на канцэрце Гудстауэра была Канапатская, а у 26-м на канцэрце ў Берліне Колесниковой не было. Рабіце высновы. Дарэчы, былі Ирдорат, я бачыў твае здымачак з Володей. Ирдорат будзе у студыі і в эфіры Еўрарадыё 26 лютага у чацвер. Так што не пропускайте. Ну, давай праанансуем бліжэйшыя канцэрты тура. Ближайший концерт у нас. Вось мы завтра летим на Кипр. У нас 26-го концерт у Лимассоле. Там с клуба бачна мора, прикинь, прышпільны як. Потым мы вяртаемся ў Гданьск, там таксама мора, але не бачна. І потым летим у Каўнас. І на гэтым наш тур на гэты раз скончваецца. Мне, дарэчы, будзе цікава паглядзець здымачкі з кіпрскага канцэрта Гудстауэра і параўнаць. Справа ў тым, што мы там таксама з Лявонам Артуровичам давалі такі музычна-літаратурны канцэрт, і было бачна мора. Так, просто сядзіш на сцэне і мора бачыш. Таму будзе цікава, ці там дзесьці іншае месца. Ці гэта з усімі здараецца, альбо... Не, толькі з намі. Такіх людзей больше нет. Раз, два, я абчолся. Так что записывайте і не пропускайте. Найперш, безумоўна, мы звяртаемся да кіпрыётаў. У іх магчымасць паслухаць, вярнуцца у гэта адчуванне гэтай ауры, музыку, якую стварае Гудстауэр, будзе ўжо заўтра. Так, заўтра? Бы вельмі рад... Не завтра, 26. Завтра мы будем храпеть. Был бы вельмі рады познаёміцца з кіпрскімі беларусамі. Это был бы для мяне дасяг такі ўнутраны. Іх ёсць там, я табе скажу шчыра. Там яны нібыта, там большасць гэта там звязаная з IT і каля гэтага, але хлопцы маладыя, актыўныя, і дзяўчаты таксама, і вельмі такія заражаныя на добра адпачыць і адцягнуцца. Так што кіпрскія беларусы или беларускія кіпрыёты, не пропусціце 26-го канцэрт Гудстауэра. Слухай, вось гэты тур, што ён табе паказаў? Мы з табою зараз узгадалі 21 год, калі ты пасля суда вымушаны быў тэрмінова з'язджаць з Беларусі, і мы калі з табой размаўлялі пасля, у цябе пэўны час было такая, складаны настрой, скажем так. Так. І было такое там адчуванне, што все, з краіны выгналі, на творчасці крыж, што рабіць, навошта гэта рабіць, каму гэта трэба, незразумела. З таго часу ты знайшоў сваё месца? У творчасці, прынамсі. Давай на две часткі я разаб'ю гэта пытанне. Першае, што мне тур паказаў, што я надта рана сабе заўжды хараню. Ось гэта такая у мяне есть звычка, але тут такі нюанс.
Яно ж як працуе, вось пакуль ты на сцэне, пакуль ты ідзе канцэрт, вось гэты весь вся гэта атмасфера, гэта адно. А потым калі ты вяртаешься дадому, гэта зусім іншае. І напэўна таму і гэтыя думкі яны і накатваюць. Вось і гэта галоўнае, што гэты тур мне вось персанальна паказаў, што мне гэтых думак надта шмат, мне трэба з гэтым нешта рабіць. Я не ведаю, як гэта будзе рабіць. Можете мне пісаць в інтэрнетах типа ножик маладзец, працягвай, не дуры галавы. Можа дапаможа. Пишуть, чакаем у Коўна, піша трактор патрыот. Александра піша, прыемна бачыць Леслі, ну і гэтак далей. Так, адурэць, 89 мы памятаем. Так что давай, все нормально, лупі далі. Але калі казаць про тое, что ўсё ж таки, вот глядзі, я назіраю, ну, сачу за того, як там сярэдні брат, сачу пільную. Да, пільнуюць за то, что ты там вытвараешь. Что ты там... І апроч того, что ты займаешься сваёй творчасцю, что ты вот зараз Гудставер все ж таки ізноў на сцэне, ты і з балтыйскімі музыкамі, металюгамі таксама звязаўся і таксама з імі супрацоўнічаеш. Ну, Дарэчы, як так сталася і што гэта за супраца? Гэта такі сесійны, як кажуць, вакаліст, ці гэта нейкі такі ўжо канкрэтны праект, у які ты впісаўся? Глядзі, там такая сітуацыя, яны размова ідзе о камандзе Варан Норд, яны самі з Даўгаўпілса, то бок гэта Латвія, але Латгалія. Яны рабілі альбом, які амаль поўнасцю там на кожным трэку запрашаны вакаліст. І я быў на адным з такіх трэкаў, але спецыфіка майго трэка тое, што ён на латгальскай мове. І я спеў па-латгальску, і прычым цікавы такі факт, што потым і хлопцы мне пісалі, тут у нас было перадача на радыё латгальскам, і латгальцы пісалі, типа, ён не латгалец, ну, подозрительно ён добра спявае па-латгальску. Ну, занадта правильно. Так, ну, я кажу, ну, мы ж беларусы, мы хутенька так это адаптуемся. Ну, і насамрэч такая момент у гэтым альбоме, то, что он ну, это такая праца з планамі на будучыню, таму што, напрыклад, перад тым, як мы паехалі ў тур, Варан Норд якраз выступаў і у Вільнюсе, і хлопцы хацелі мяне выцягнуць, каб я ў Вільнюсе таксама праспяваў. Я ж з імі выступаў у Рызе, і то бок, калі будзе магчымасць, я яшчэ буду з імі на адной сцэне спяваць, таму што, ну, песня пад мяне вельмі добра легла, пад мой вакал і пад маё вымаўленне латгальскае. Ну, так атрымалася. Дарэчы, альбом атрымаў номінацыю латвійскай прэміі «Лепшы альбом метальных году», так што я тут... Беларускі... І мы ведаем, дзякуючы каму. Беларускі ўнёсак у латгальскую культуру, это... Хто дагэтуль гэта рабіў? Я першы. Слухай, ну гэта да, ты ўпісаўся ў праект мясцовы. Калі казаць пра ваш цяперашні тур і выступы на сцэнах там клубаў, залаў у іншых краінах, дзе, я так разумею, прыходзяць не толькі беларусы. І вот такая рэакцыя. Як прымае публіка? Мясцовая найперш. Ты звяртаеш увагу? Ну, іх, конечно, меншасць, таму што большасць тых, хто прыходзіць, это менавіта беларусы. Я веду канцэрты на беларускай мове, ну, у Берліне на рускай вёў, таму што, ну, гэта все-таки лінгва франка, і больш ведаюць, чым беларуска. І таму там, ну, не сярэдні немец, сярэднестатычны, яму расійская все ж таки больш зразумелая. А вось у Кіпры я таксама буду размаўляць па-расійску, менавіта таму, што... Ну, разумееш,
хотя не, Кіпру я все ж таки по-ангельску, напэўна, буду. Потому что больш все ж таки это международный ўзровень. Грэчаскую наогул не ведаю. Ну, можа, пару слоў. З гэтым у меня праблемы. Але тут трэба зазначыць, што я на самом деле заўжды здзіўляюся, што на Гудстауэр прыходзяць не толькі беларусы, і мне вельмі прыемна бачыць там на выездзе у іншай краіне прадстаўнікоў іншай краіны. Ну, і мясцовых хлопцаў, калі прыходзяць, гэта для мяне гэта найлепшая адзнака того, што я раблю, таму што гэта якраз прызнанне такое міжнароднае. Таму што калі ты ганяеш будучы ну зусім уж таки сферычны беларус у вакууме, это недобра. Вось, дарэчы, пра прыняццё, то бок наколькі ўсё ж такі атрымалася прабіць дзіру ў гэтым вот сферы беларускай, каб выйсці за межы яе, ну умоўна кажучы, там паспрабаваць заняць сваё месца на еўрапейскай метал-сцэне, там ці яшчэ што-небудзь. Ну, слухай, тут такая штука, Гудстауэр зараз зусім не ў авангардзе гэтага руху. Мы больш такія, ведаеш, на галёрцы сидзім такім. Пакуруем, мэтры. У нас он есть ёсць дымналотва, ёсць вокар. Я не ведаю наконт вокра дакладна, але Польша яны акучваюць вельмі актыўна, я ведаю. Той жа зніч яны катаюцца і здаецца, ўсё нормально. То бок, каму менавіта прадстаўляць беларускую сцэну ў Еўропе, ёсць пэўныя каманды, яны з гэтай задачай спраўляюцца. Ну, а мы на галёрцы менавіта таму, што мы надта праблематычныя. Калі гэтыя праблемы знікнуць, ну, хутчэй за ўсё мы просто скажем, поехали. Вось, таму што, уже будзе позна. Я, разумееш, так вось напердадні канцэрта такі сидзіш, гладзіш кота, так, рубай наступную серыю, давай, глядзець, там, прынесі сала з кухні. Сидзіш, нікуды не хочацца, а потом ты садишься ў гэты бусік, едзеш такі, спачатку, яно неўтульна, а потом неўтульна з туры домой вяртацца. Ну, такія ж мы ж все метал-цыгане. Што зробіш? Я просто до того, что я вот размаўляў з тымі музыкамі, якія зараз даволі хто больш, хто менш, але гастралююць па розных краінах Еўропы, і тая ж самая дымналотва, якія ўвогуле там з тураў не вылазяць, і тыя ж дзецюкі, і Наві Бэнд, там і іншыя гурты, і яны кажуць, слухай, прыходзяць мясцовыя людзі на канцэрты, кажуць, вау, так тут оказывается, беларусы могуць лупануть. Умоўна кажучы, как бы показываюць сябе беларускія музыкі, свае здольнасці, сваю творчасць, і рэпрэзентуюць і сябе, і беларускую музыку беларускіх творцаў. Ці не, вот як ты заўважаеш? Гудстауэр займаецца гэтым з 89-го года, з самого пачатку, тому што мы пачалі спеваць па-ангельску менавіта таму, каб беларускі метал прэзентаваць на глобальным узроўні. У нас свой дзіўны варыянт ангельскай мовы, які не заўжды і правільны, таму што універсітэтаў мы не канчалі, але тое, што ты сказаў, гэта поўнасцю тое, што і павінна быць. І калі гэта у нас атрымліваецца, я жыў не дарма, карацей. Так што тут я толькі радуюся. То бок, умоўна кажучы, вы у тым ліку, і тыя вот, хто побач з вами, вы-то 89-го года, там тая ж самая дымная лотва, больш пасля таго, як вымушана, але пераехалі у Польшчу і гэтак далей, але не толькі сабе, але ўвогуле для беларускай культуры, як такім ледаходам прабіваеце шлях вот у гэтым льдзе неведання ўвогуле беларускага нечага. Так, але ў гэтым сэнсе быў першапачаткова. Ён неяк падразумеваўся, можа, ніхто яго вось гэтую мэту не дэклараваў вельмі гучна, але гэта падразумеваецца заўжды, што мы граем для таго, каб у першую чэргу знайсці новую аўдыторыю. А абмяжоўвацца беларускай аўдыторыі гэта проста нелагічна.
І калі распаўсюджваецца, а тут свая фішка, свая мова, прычым якая мова, такая мова, якая заўжды пад прыцэлам знаходзіцца. Беларуская мова гэта легенда. Гэта такая ж легенда, як ірландская мова, напрыклад, там нейкая гельская, там я не ведаю, ну такая вымираючая. Колькі мы уже году вымираем? Уже 300 год вымираем. Это быў палеазой, мы вымиралі як маглі, а беларусы вось не змаглі дагэтуль. Вось такі мы вельмі такі народ дзіўны і всім перашкаджаем. І тут мы не патрэбны, і тут не патрэбны, і адсюль вы гэтых беларусаў перасунуць куды-нибудь, а мы такія, опа, і ўсё роўна ёсць. Ну таму ў гэтым ёсць своеасаблівая харызма, своеасаблівая такая прывабнасць, і галоўнае, што вось што вельмі радуе, што вось ты калі займаешься вот этой беларушчыны, а тым больш метал беларушчыны, ты заўжды можаш себе сказаць: вы як хаціце, а зато у мяне заўжды будзе свая хоць маленькая аўдыторыя, але будзе. І яна будзе такая фанавая, што вам толькі зайздросціць застанецца. Ну, вось неяк так. Але аўдыторыя, вот мне просто цікава, з там уже там з 80-х, 89-го, там яшчэ якога лупіце, і вот эта аўдыторыя сёння, калі вот на канцэрты паглядзець, это прыходзяць такія дзядзькі сівыя у перснях з пузам і ў касухах. Ці гэта ўсё ж такі моладзь? Ну, учора на варшаўскім канцэрце была пара пяскоўскіх, і яны прывялі сваіх дзяцей, там дзеўкі там год па 6. І ты ведаеш, ну, гэта выглядае проста эпічна. Ну, я аднойчы бачыў у Літве, мы калі былі ў пачатку 10-х гадоў на Кілкімджайбу, на Годстауэр, і дакладна на Годстауэр прыйшла сям'я 4 пакалення. Я сабе адчуваў такім Озі Осборном, разумееш, такі, я такой аж, нічога сабе. І гэта літоўцы, і самыя малодшыя з іх, яны ўжо расійскую мову не ведалі, але Годстауэр яны ведалі. І ты такі проста вось гэтую думку так пераварваеш, так, ніхера сабе. Расійскай мовы ўжо нема, а Годстауэр ёсць. Так, ну, вось бачыш. Так што там насамрэч вельмі розныя людзі прыходзяць, і гэта ж добра, таму што, ну, не састарэў пакуль што Годстауэр. Гэта дасяг. Падазраю, што Леслі гумарыст яшчэ той. У мяне наогул няма пачуцця гумара, у мяне з ім вельмі цяжка. Гэта вы просто не чулі, як жартуюць нашы удзельнікі Годстауэра, там я просто маўчу, таму што там такі рогат стаіць заўжды. А ў мяне на іх фоне я вельмі такі... рогат стаіць, ну, наверное, там, знаешь, асабліва ў дарозе, там у бусіку, там хоп, і тады ўжо... Там наогул не заснуць. Без беруш ніяк. А ты, значит, весь из себе такой цвярэзнік. Ну, а что? Я уже все свое выпил. У меня таки стаж алкоголика, разумеешь, я же досяг усіх глыбінь и усіх высот. Тут, как бы, я там уже все и выучил. Першае на Луне. Леся, давай некалькі словаў пра твае яшчэ, я нават не ведаю, як это правильно сказаць, ну такія псіхадэлічныя музычныя відэо, якія ты выкладаеш перыядычна. Гэта што? Это так вот я потиху схожу с ума вот или что вот это? Ну, я схожу с ума и вас зову с собой сходить. Ну, кшталту того, это хутчэй, ведаеш, з самага пачатку гэта задумалось як такі музычны блог, але без, ну, як рэакцыя. Вось нешта адбылася, і я адрэагаваў. І адрэагаваў без там такім фармаце DIY 70-х год, калі ты ведаеш, там, ну, як ведаеш, раньше панки писали. Вот так же подключились, записали на батарейку нейкую, и нормально. Лоу-фай, хуткасць, якасць вам зробяць там прадюсеры, а мы, главное, свою думку выказалі. Ну, неяк так. Так і раблю гэтыя відэа і гэтую музыку так же ж раблю. Гэта думкі ўслых, скажем так. Гэта самае правільнае, напэўна, азначэнне будзе.
Хеджигер, Леслі, чакаем новый альбом. Мы сами чакаем. Так, Машкарынец Иван, вітанне з Закарпаття, Ужгород. Слава Украине. Героям, да, слава перадаем таксама напярэдадні. Я чалавек просты, бачу украінца, кажу слава Украине. Давай мы трошечку на заканчэнне нашай сустрэчы яшчэ ўзгадаем твою літаратурную творчасць. Яшчэ раз показываю кнігу Леслі. Гэта ўжо другая кніга. Ну так. Не, наогул яна трэця у маей кар'еры пісьменніка, яна трэця. Першую выпусціў ажна Женя Махмуд у 95-м годзе. Это было вельмі... Ой, это, карацей, было вельмі даўно. А пишу, я ж насамрэч у Гомеле была такая прымаўка: ножик не музыкант, ножик пісьменнік. Ну, то бок, як тэкставік, і там я больш пишу насамрэч. Вось. І так, гэта ўжо трэці. Але гэтыя две кнігі, якія выйшлі у Канадзе у выдавецтву Грунвальд, ну, гэта ўжо сур'ёзная такая заява. Это нормально, это столькі асобнікаў зроблена, это уже допечатываем тиражную новую партию. Опять же, зноў же у нас пытанне логистики, тому что с Канады сюды привезти это пытанечка, але неяк что-то будем вырашаць. Я что-то не зразумеў. Так, год выдання, где тут? Мінулы мусіць. 25-й год, да? Так. Ну, нешта тут не знаходжу, не написано. Чаму так самае? Ну, На гідройцы чаму не? Чаму да гэтага не маеш першае месца прэміі гідройца? Я уже не кажу про Нобелевку. Я самы маргінальны пісьменнік сярод беларускага музычнага асяроддзя дакладна, тому что там можа быць і больш маргінальныя за мяне. Але ну я не модны. Да героицы нават і не ведаюць, што Леслі в кніжкі піша. Там хапае сваіх. Ага, значится, так і запішем. Там мафіозная мафія модных пісьменнікаў, якія апанавалі прэмію. Грантасосы. Так, не подказывай. Але, кніжка про што? Это такая была задумка написать нешта аўтабіяграфічнае ў жанры магічнага рэалізма. То бок, гэта больш мае нейкія перажыванні і, мабыць, галюцынацыі. Тут шмат такого дзіўнага моманту. Сумесь нон-фікшена і магічнага рэалізма? Ну, больш магічны рэалізм, я наогул, ведаеш, я гэтым займаюсь вельмі даўно. Спрабаваў пісаць рознай, але вось у гэтым напрамку мне найбольш комфортна, і я магу нешта так выдаваць. Разумееш, у мяне ёсць вялізны бэкграунд. У меня есть такое, что няма у тебе, напрыклад. Ну, у тебе ёсць, але сваё. У меня есть Гомель. А Гомель — гэта магічны горад. О! Вось так вось. І вось гэты Гомель, я калі ў сеттынг Гомеля кладу нейкія думкі свае, нейкія вобразы, атрымліваецца нешта зусім такое унікальнае і цікавае. Вось. І тут так і зроблена. Ну, з іншага боку, можна сказаць, што гэта гісторыя вакаліста Гудстауэра у магічнай дымкі нейкай. А я, дарэчы, часцяком кажу про сябе, што у мяне наогул мой стыль напісання вось гэтых всех і нават і тэкстов Гудстауэра — гэта сілуэты ў тумане. Ну, у меня все такое у дымцы. То бок тое, што вы бачыце зараз вось тут вот у вас вот на экранах, Вышел ложик из тумана. Гэта вобраз у тумане, а насамрэч гэта магічны Гарры Поттер тут сядзіць вот перад намі. Ну, не Гарры Поттер, хутчэй гэты, які там быў барадаты, это чорт. Барадаты чорт. Ну, то таксама не дрэнна. Монашкі ў бегах. Вот я памятаю вось тое кіно, дзе ён здымаўся. А як яго ведалі, там называлі ў Гарры Поттере. Карацей, панадобіцца, знойдзеце там. Да. Загугліце. Леслі, на завяршэнне. Правакацыйна і складанае пытанне ад Александры. Праз данат задае пытанне. Дзякуй вялікая, Александра. Якую песню Гудстауэр ты любіш больш за астатнія? Ну так, цяжкае пытанне насамрэч.
Ну, мне падаецца, што я вельмі люблю песню I'm the Raven, першую песню з альбома The Turns. Але апошнім часам я могу сказаць, вось мы выконваем новую песню на вось гэтым туры. З ёй такая цікавая гісторыя. Раней яна называлася Snow and Time, тому што там быў тэкст такі. Потым мы тэкст перарабілі, яна па матывах, ведаеш, такая штука была у беларускам фолклоре, яна ёсць такая мертвецкая калыханка. І вось гэтую песню, я калі спяваю, мне аж не то што дрыжыкі, мне просто я плачу. І я зараз думаю, што гэта вось зараз моя любимая. Яна зараз называецца просто Лалабай, але гэта не апошняя назва, мы будзем яшчэ думаць, як яна называецца. Там у нас часу походу. Да, у нас час, і на завяршаючы гэта я нагадаю усім вам, што яшчэ наперадзе ёсць канцэрты у Гудстауэра. Гэта безумоўна канцэрт, які будзе 26 лютага на Кіпры, у Лімасоле. Так. Потым Гданьск, і апошні канцэрт будзе ў Каўнасе. Так што мы ўбачымся альбо ў Польшы тут, альбо ў Літве. Калі вам нема шансу набыць білеты, квіткі на Кіпр на самалёт. Дзякуй за ўсё. Але калі раптам вы не здолееце даляцець да Кіпра, то безумоўна Гданьск. Ну а кіпрыёты, глядзіце, не прапусціце, таму што цікавосткі, якія будуць, сюрпрызы на канцэрце. А што-небудзь прыдумаем, мы ж не можам так просто. Яны так не могуць, так што будзе так, можа быць штосьці і этакае, так што не здзіўляйцеся. Сам не ведаю, што сказаў, але тым не менш. Дзякуй вялікі. Владзіслаў Наважылаў, Леся Кнаев быў у нас у эфіры, фронтмен гурта Гудстауэр, які выправіўся ў свой зімовы тур, такі, як я напісаў, зімовы тур у вашу хату. Або не Ігор. Да, не дай бог, да, і ў прынцыпе кому тут это цікава. А вот Гудстауэр цікавы са сваім турам, не Ігорам. Да сустрэчы, жыве Беларусь. Дзякуй всем.